Глядзі. І яшчэ раз складваем. І самалёцік гатовы. Трымай. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! А мяне Нестар вучыць рабіць папяровыя самалёцікі. Так, мы з Янай нават можам спаборніцтвы наладзіць. Чый самалёцік лепей паляціць. Толькі мне трэба яшчэ патрэніравацца, каб добра атрымалася. Яначка, я табе дапамагу. Добры вечар. Ой, Буслік! Салют! Прывітанне, Буслічык! А мы з Яночкай самалёцікі робім. Далучайся да нас. Яшчэ чаго? Буду я такім глупствам займацца. Ой, чаму гэта глупства? Гэта цікава і весела! Во-во, таму і глупства, што проста цікава і весела. А я цяпер толькі сур'ёзнымі справамі займацца буду. Ого, чаму так? Бо надакучыла, што мяне ўсе павучаюць ды падказваюць. Малы, не рабі так, зрабі гэтак, не буду маленькім, буду дарослым. Во! Вось так, адразу. І думаеш, у цябе атрымаецца? А чаму не? Галоўнае, рабіць усё, як самому хочацца. Не саступаць. Гэта і ёсць, па-твойму, быць дарослым? Ну, а як інакш? Галоўнае, упартасці паболей, так усе дарослыя робяць. Ты ў гэтым упэўнены? На ўсе 100. І чым жа ты, дарослы буслік, будзеш займацца? Ой, ну, мала розных важных спраў. Ну, буду на працу хадзіць. Так. На якую працу? Машыны рамантаваць. А, цацачныя? Не, сапраўдныя. Ого, а ты умееш? Ха, навучуся. І што тут уметь? Раз, два і гатова. Думаеш? Ты спачатку лепей патрэніруйся на цацачных. Вось, калі ласка, адрамантуй. Няма чаго рабіць. Так, што тут у нас? Буслічак, табе дапамагчы? Не, я сам, я ж дарослы. А вы са сваімі самалёцікамі займайцеся, займайцеся. Ну, добра, дзякуй. Ну, Яночка, давай наладзім яшчэ адзін самалёцік. Давай! Што з ёй рабіць? Не ведаю. А, Нестару з Янай добра. Яны гуляюць, працуюць. Вось, глядзі яшчэ. Я тут Так, працую. яшчэ раскладваем. Здорово! А если сознаваться, что я хочу с ними погулять, нельзя. Яшчэ адзін гатовы. Подумают, что я маленький. Эй, майстар, паглядзі! Ха, у нас ужо цэлая эскадрылля атрымалася. А ты як адрамантаваў машынку? Не перашкаджайце, я думаю. Куды ж гэтыя детали подеть? Можа, ўсё ж такі дапамагчы? Не-не-не, зараз усё будзе, усё будзе. Ну-ну. Зараз усё будзе, як тут... Ой, ой, яна яшчэ болей разламалася. А я так і хацеў. Праўда? Так чаму? Бо цяпер яе будзе лягчэй скласці. З такіх дробных кавалачкаў наўрад ці. Давядзецца яе проста выкінуць. Буслік, прызнавайся, зноў упарціся. Ага, бо я ж дарослы цяпер. А вось каб ты не упарціўся, а у нас дапамогі папрасіў, усё б было б добра. Але хіба дарослыя просяць дапамогі? Вядома, вось я, напрыклад, дарослы, і калі я што-небудзь не ведаю, я заўсёды пытаюся ў іншых. Праўда? Конечно. Але чаму? Бо ўсё ўмець і ведаць ніхто не можа, нават дзядуля Дабрадзей. Ого, і ён парады пытае. Так, вось зусім нядаўна ён патэлефанаваў мне і спытаў, што абавязкова трэба ўзяць у паход. Глядзі ты, не засароміўся. І не заўпарціўся, зрабіў так, як Нестар падказаў. Так, і паход атрымаўся вельмі цудоўны. Але ў чым жа тады сакрэт даросласці? У адказнасці. Дарослы будзе рабіць не так, як яму хочацца, а як лепей будзе для іншых. Таму, Буслік, трэніруй адказнасць, а не упартасць. Эх, ходзіць я яшчэ не зусім дарослы. А што тут дрэннага, Буслік? Гэта вельмі цудоўна. Праўда? Канешне, усяму свой час. Будзеш паступова расці, разумець, і ўсё прыйдзе. Затое, пакуль ты маленькі, можна гуляць у волю. І гэта ж весела. Лепей заставайся падолей маленькім. Так, а вырасці паспееш. Я падумаю. О, які? Нестар, Так, а навучыш мяне самалёцікі складаць? Вядома, навучу, толькі давай заўтра з раніцы. А чаму не сёння? Ой, дык мульцік жа пачынаецца. Ці ты ўжо такі сур'ёзны, што не хочаш яго глядзець? Я? Ну не, мульцікі я ніколі не разлюблю. Тады мультфільм. Ага. Ой, добры мульцік. Ага. Нестар, Ага. а мы з самай раніцы пачнём вучыцца самалёцікі складваць. Ну так, калі хочаш. Хачу! Хадземце зараз жа спаць, каб заўтра хутчэй надышло. Хадземце, хадземце. О, толькі не забудзьцеся пачысціць зубкі. Не забудзем! Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І цікавых падарожжаў у снах, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха, ціхенька.